Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. 14 верасня у Сочы сустракаліся Владимир Путин і Александр Лукашенко. Абмяркоўвалі пратэсты ў Беларусі, гаварылі пра грошы, нават нешта выдалі Александру Лукашенко нібыта. Ну і такое вот, як звычайна ўсё, але была адна новая тэма. Прычым закрануў яе, што не дзіва, першым Владимир Путин. Гэта канстытуцыйная рэформа ў Беларусі. Чаму Маскву цікавіць беларуская канстытуцыйная рэформа і якая зацікаўленасць Крамля ў гэтай рэформе, мы абмяркуем сёння з маім госцем у студыі. Гэта кіраўнік Цэнтра стратэгічных і знешнепалітычных даследаванняў Арсеній Сівіцкі. Добрый день, Арсений. День добрый, Змитер. Арсений, давайте крыху так на дзень-два назад, не, на два нават болей, чым на дзень. Яшчэ напярэдадні сустрэчы Владимира Путина і Александра Лукашенко было шмат прагнозаў. Маўляў, што яны будуць там вырашаць, што падпісваць, чым гэта нам усім пагражае. Ну і першая тэма, гэта было, безумоўна, што, маўляў, за нейкія, ну, так бы мовіць, плюшкі Лукашенко пойдзе на здачу суверэнітэта і незалежнасці Беларусі. Вашыя прагнозы, якія былі да сустрэчы? Мы лічылі, што Александр Лукашенко не збіраецца ехаць у Сочы, каб гандляваць суверэнітэтам. Ён усё, што хацеў на гэты конт сказаць, ён сказаў яшчэ ў канцы прошлага года, калі я адмовіўся ад так званага інтэграцыйнага ультыматуму Крамля, абвінавачваючы Маскву у намерах інкарпараваць Беларусь у склад Расійскай Федэрацыі з дапамогай так званай паглыбленай інтэграцыі ў межах саюзнай дзяржавы. Таму наш прагноз быў наступны. Былі два блока пытанняў. Першы – гэта фінансава-эканамічнае, рэфінансаванне тых запазычанасцяў, якія беларускі ўрад павінен выплаціць у гэтым годзе Расійскай Федэрацыі. І другое пытанне – гэта сцэнар вырашэння гэтага беларускага палітычнага крызісу, як яго называюць у тым ліку у Маскве. І відавочна, што Александр Лукашенко павінен быў прывесці свой план вырашэння гэтага крызісу, але таксама вядома, што у Масквы ёсць сваё бачанне таго, як гэты крызіс трэба вырашаць. І перш за ўсё, калі расійскі бок і Крэмль заяўляе пра неабходнасць правесці канстытуцыйную рэформу ў Беларусі, то гэта такая, хутчэй, дыпламатычная фармулёўка. У рэальнасці гаворка ідзе пра арганізацыю транзіту ўлады ад Лукашенка да пэўнай палітычнай сілы, якая прыйдзе на яго месца і якая будзе прытрымлівацца вось тых стратэгічных дамоўленасцяў з Расійскай Федэрацыі, якія у нас існуюць у розных альянсах. Гэта гандлёва-эканамічны Еўразійскі эканамічны саюз, ці ваенна-палітычны АДКБ і саюзная дзяржава. Ну і вось атрымалася так, што наш прагноз спраўдзіўся. Ну, глядзіце, я чытаю ваш прагноз, і калі казаць пра план Крамля, так бы мовіць, то вы пазначаеце галоўныя пункты плана Крамля. Змена рэжыма, это першае. І другі, вот мяне асабліва зацікавіў, Лукашенку прапануюць добраахвотную адстаўку і пераезд у Расію з персанальнымі гарантыямі, ну і гэтак далей. Адкуль такае веданне планаў Крамля?
Ну, безумоўна, да такіх прагнозаў трэба ставіцца, ну, хутчэй як да гіпотэзы. Мы просто спрабуем рэканструяваць такую стратэгічную культуру расійскага кіраўніцтва Крамля і зразумець, на якія крокі Масква можа пайсці, а на якія не пойдзе у ніякім разе. Так вось, справа ў тым, што дзесьці з 2014 з 2015 года у Расіі было прынята рашэнне расійскім кіраўніцтвам паглыбіць, ну, нейкі ўплыў геапалітычны на Беларусь. І тады былі выпрацаваны некалькі такіх варыянтаў паглыблення гэтага ўплыву. Першы варыянт прадугледжваў размяшчэнне ваеннай базы Расіі на тэрыторыі Беларусі і перадпарадкаванне беларускіх узброеных сілаў і іншых сілавых структур камандаванню у Маскве. Лукашенко ад гэтага варыянта адмовіўся ў 2015 годзе. Другі варыянт прадугледжваў інстытуцыйнае паглыбленне інтэграцыі з Беларусю ў межах саюзнай дзяржавы. Александр Лукашенко адмовіўся ад гэтага варыянта напрыканцы 2019 года. І таксама былі распрацаваны яшчэ два варыянта на той выпадак, калі Александр Лукашенко адмовіцца ад першых двух. Гэта такі больш жорсткі сцэнары, і адзін з іх прадугледжваў змену рэжыма. І апошні, калі вось не атрымаецца са змены рэжыма, бо часам, ну, просто не атрымліваецца гэта. Ну, вось адзін з выпадкаў — гэта спроба змяніць рэжым і здзейсніць такі ваенны пераварот у Чарнагорыі у 2017 годзе, відаць, ці 16. Тады ў Расіі не атрымалася гэта зрабіць. Вось тады на гэты выпадак Расія павінна распрацаваць план а-ля крымскай аперацыі па ваеннай інтэрвенцыі ў Беларусь і быць падрыхтаванай да такога сцэнару дзесьці каля 2024 года. І таму тое, што мы зараз назіраем вось апошні год, усе дзеянні Крамля, яны упісваюцца ў гэты трэці сцэнар па змене рэжыму ў Менску, які прадугледжвае, ну, як бы вывядзенне Александра Лукашенко з палітычнага поля Беларусі. Бо сёння мы разумеем, што сапраўды Александр Лукашенко — гэта такі крэпкі арешак, які, нягледзячы на сваю вось гэтую прарасейскую рыторыку на працягу апошніх 26 гадоў, так і не зрабіў ніякіх стратэгічных саступкаў у адрас Расіі. І відавочна, што Расія разглядае менавіта вось Александра Лукашенка і вось гэтую сістэму цэнтралізаванай улады, дзе ўсё залежыць аднаго суверэна, кіраўніка. Вось гэты статус-кво не адпавядае расійскім нацыянальным інтарэсам, бо з Лукашенка вельмі складана гэтыя нацыянальныя інтарэсы прасоўваць здесь. Ён вельмі лёгка блакуе любыя спробы Расіі будь-то інкарпараваць Беларусь цалкам ці прыватызаваць тыя ці іншыя індустрыяльныя прадпрыемствы і гэтак далей.
Таму вось гэта такі самы просты спосаб для Расіі. Мы ведаем у гісторыі навейшай Расіі, што некалькі разоў Расія такім чынам умешвалася і вымушала кіраўнікоў постсавецкіх краін пакінуць тэрыторыі іх дзяржаў і пераехаць у Расію. І відавочна, што тут Крэмль будзе нейкім такім падобным чынам дзейнічаць, і таму вось мы такую гіпотэзу сфармулявалі. Давай, Арсений, вернемся крыху да працягу гэтай тэмы, дадзім слова нашим слухачам, гледачам. Вось адразу Роман Next піша: канстытуцыйная рэформа не тое, што не вырашыць гэты крызіс, а яшчэ больш падалье масла в агонь народнай незадаволенасці да дзеючай улады. Працягвае думку Генрых Пацейка. Ён піша: канстытуцыю павінна пісаць новая Беларусь без Лукашэнкі. І сапраўды узнікае такое пытанне. Вось ёсць нібыта два варыянта канстытуцыйнай рэформы. Па-лукашэнкаўскі, там 22-24 год, вот тут будзем цянуць паступова нейкімі часткамі, там некаму нібыта перадаваць паўнамоцтвы і гэтак далей. І па-пуцінскі. Нібыта ёсць, не ведаем, мы не бачылі, но мяркуецца, што ёсць. Але калі грамадства беларускае не задавольвае ні адзін, ні другі варыянт, ёсць нейкія спосабы ўсё ж такі беларускаму народу настаяць на сваім бачанні, як павінна далей развівацца? Безумоўна, ёсць такія спосабы, но справа ў тым, што ведаеце, расійская стратэгія, яна заўсёды апартуністычна. То есть Крэмль, ён заўсёды неяк гэтую сваю стратэгію, кожны крок, кожны раз неяк мадэрнізуе дзеля таго, каб яна адпавядала пэўным сацыяльна-палітычным і эканамічным трендам. І таму вяртанне да Канстытуцыі 1994 года, што прапісана было ў праграме так званай новай апазіцыі, перш за ўсё Віктара Бабарыкі і Светланы Ціханаўскай, і, відаць, Валерыя Цыпкала. Гэта не проста так. То бок план Крамля — гэта вось якраз вяртанне Беларусі да Канстытуцыі 1994 года, калі па сутнасці адбудзецца пераход ад суперпрэзідэнцкай рэспублікі, дзе Александр Лукашенко мае вось гэта права вета блакаваць вось усе рашэнні, якія не адпавядаюць нацыянальным інтарэсам Беларусі, да паўпрэзідэнцкай ці прэзідэнцка-парламенцкай ці парламенцкай рэспублікі. І тут ужо існуюць розныя інструменты таго, як уплываць на палітычны працэс з дапамогай парламенцкіх дэмакратый. Паглядзіце, Арменія, Грузія, Кыргызстан, нават Украіна. Ва ўсіх гэтых краінах, дзе існуе вось гэтая форма ці прэзідэнцка-парламенцкай ці парламенцкай рэспублікі, Расія здолела дамагчыся даволі сур'ёзных поспехаў з пункту гледжання вось гэтага палітычнага уплыву праз, я гэтую мадэль называю мадэль кіраванай дэмакратыі, бо ёсць ці ствараюцца пэўныя палітычныя партыі, у іх робяцца даволі сур'ёзныя інвестыцыі, і на парламенцкіх выбарах гэтая партыя бярэ большасць. Больш за тое, паглядзіце, у Чарнагорыі зараз перамагла вось партыя дэмакратаў-сацыялістаў, я там дакладна не памятаю, якая супраць, яны звычайна
гулялі заўсёды супраць Джуканавіча, кіраўніка Чарнагорыі, які 30 гадоў знаходзіўся ва ўладзе і супраць якога Расія планавала гэты пераварот, але не зусім удалы. І зараз проста вось дапамогай вось гэтых паліттэхналогій, ну, іншых метадаў уплыву Расія па сутнасці здолела дамагчыся тых стратэгічных мэтаў, якіх яна не здолела дасягнуць з дапамогай, ну, нейкіх сілавых варыянтаў. Таму я бы казаў, што вось той план, да якога нас зараз прымушае Крэмль, ён перш за ўсё накіраваны на дэцэнтралізацыю ўлады і на тое, каб вось тую жорсткую сістэму вертыкальнай улады, якую выбудаваў Александр Лукашенко, цалкам зруйнаваць, і гэта ўжо дазволіць стварыць глебу для такіх больш складаных формаў уплыву, але гэта прадугледжвае экспарт так званай кіраванай дэмакратыі. То бок, ну, тут можна сказаць так, што стратэгічныя мэты беларускага грамадства і Крэмля супадаюць. Гэта сыход Александра Лукашенка і пэўная дэмакратызацыя палітычнага жыцця. Але, як вядома, д'ябал заўсёды ў дэталях. Зразумела, што ніякі нацыянальны капітал не здолее канкураваць з расійскім капіталам. І вось тут гэта галоўная пагроза для Беларусі, што будуць створаны некалькі такіх партый з дапамогай расійскіх інвестыцый, якія проста будуць утрымліваць большасць у парламенце і такім чынам вызначаць усе асноўныя ўнутра- і знешнепалітычныя накірункі развіцця нашай краіны. Ну вось атрымліваецца, што гэта фактычна ваш адказ на пытанне Саўлюса Шэмбераса, які пытаўся, ці ёсць у гэтай ва ўсей канстытуцыйнай перастаноўцы фігураў магчымасць для сямейства Цыпкала і Віктара Бабарыка з Марыяй. Ну я крыху перафармулюю, можа быць так, што ўсё ж таки мы даўно бачым, што палітычнае поле выпаленае. Прычым не толькі нацыянальна арыентаваную апазіцыю выпалілі, але і прарасійскіх таксама ўсіх. І вось зараз наколькі лёгка будзе Крамлю вырасціць, взрасціць нейкія свае прарасійскія сілы, якія тут будуць за свае іх інтарэсы маскоўскія неяк прасоўваць. Ну і вось гэта самая галоўная праблема для Крамля. Александр Лукашенко не збіраецца сыходзіць і прымаць вось той план рашэння, які зараз Крэмль спрабуе навязаць. І пакуль Александр Лукашенко знаходзіцца ва ўладзе, Расія не зможа прасоўваць свой уплыў з дапамогай вось гэтых палітычных тэхналогій і партыйнага будаўніцтва, бо Александр Лукашенко будзе метадычна гэтыя спробы уплыву блакаваць, як ён гэта рабіў на працягу 26 гадоў. Таму зараз галоўнае пытанне гэта ціск Крамля персанальна на Александра Лукашенка. Таму вось гэтыя перамовы ў закрытай частцы паміж Лукашенко і Пуцінам цягнуліся там каля 7-8 гадзін. І гэта персанальны ціск менавіта на Александра Лукашенка, які не хоча сыходзіць, і таму што тое, што зараз патрабуе Крэмль, па сутнасці з'яўляецца як бы такой капітуляцыяй. І відавочна, што Александр Лукашенко
ён просто так на такія саступкі не пойдзе, і яго немагчыма нейкім чынам падкупіць, як гэта было такія спробы былі на працягу апошніх гадоў, калі шла гаворка пра паглыбленне інтэграцыі. Таму вось мне здаецца, тут ёсць вельмі такі сур'ёзны канфлікт інтарэсаў. І ён ужо на ўзроўні як бы Лукашенко Крэмль. І як Крэмль будзе сябе весці, калі Лукашенко адмовіцца весці любыя перамовы пра сваю будучыню палітычную пасля транзіту ўлады, то гэта можа безумоўна справакаваць больш жорсткія падыходы з боку Масквы. І таму мы таксама ведаем з гісторыі і савецкіх часоў, і найноўшых часоў, ужо часоў незалежнасці Расіі. Расія не толькі можа правакаваць каліровыя рэвалюцыі, але і таксама рабіць даволі паспяховыя перавароты. Вот калі мы кажам про тое, што дарэчы, Вова 57 піша, 1,5 мільярда, якія далі Лукашэнку, гэта пыл у вочы, 4 гадзіны яны там зусім пра іншае гаварылі. На жаль, мы не ведаем дакладна пра што па іншае. Вось ёсць толькі тэорыя, што это быў там ціск на Лукашэнку, прымус да маскоўскага варыянта транзіта ўлады, канстытуцыйнай рэформы. Але тым не менш, вельмі важна гэта час. Вот як на працягу якога часу хочуць нечага дамагчыся як Лукашенко, так і Москва. Лукашенко-то агучыў свае планы, там до 22-го года будуць там нейкую там мяняць нешта там, абмяркоўваць змены ў Канстытуцыі, потым у 22-м годзе там ці крыху раней на рэферэндуме прымуць, потым далей гэта пачне там паціху ужывацца, і глядзіш до 35-го года нешта ўсё зменіцца. Расію такая адцяжка па часе не задавальняе. Не задавальняе, і я бы сказаў так, што Расія хоча дамагчыся вось гэтых саступак на працягу наступных некалькіх месяцаў. Чаму? Таму што пакуль што у Расіі ёсць карт-бланш ад шэрагу западных сталіц. Гэта перш за ўсё Берлін, Парыж і Вашынгтон, то есть адміністрацыя Трампа, на такую прымусовую дэмакратызацыю Беларусі, будзем так гэта называць. А справа ў тым, што ў Злучаных Штатах можа змяніцца ўлада ўжо ў пачатку наступнага года. І калі да ўлады прыйдуць дэмакраты, то ўжо не Кітай, а Расія будзе галоўным стратэгічным выклікам для Злучаных Штатаў, і новая адміністрацыя прэзідэнта вернецца да гэтай стратэгіі стрымлівання Расіі. Што як бы пачынаў Абама рабіць, але потым улада змянілася, і Трамп пераключыў вось гэтую стратэгічную ўвагу Злучаных Штатаў з Расіі на Кітай. Вось калі Байден пераможа на выбарах, то гэта можа азначаць у тым ліку і адкат да вось палітыкі адносна Расіі абамаўскіх часоў. І гэта як бы нам стварае пэўныя магчымасці дзеля таго, каб ужо як бы сумесна са Злучанымі Штатамі, з Байденам спрабаваць вось тут стрымліваць гэты расійскі ціск. А больш за тое, з улікам таго, што Байден будзе плануе пачаць нармалізацыю адносін з Кітаем, у адрозненне ад Трампа, які Кітай абвесціў экзістэнцыйнай пагрозай, гэта таксама стварае новыя магчымасці для Беларусі адначасова весці вось гэтую гульню разам і са Злучанымі Штатамі і з Кітаем супраць вось гэтых расійскіх каварных планаў.
І вось такая гульня не будзе прыводзіць да таго, што да нас прыедзе ці новы дзяржсекретар, ці дарацца па нацыянальнай бяспецы, якія будуць пытаць: а што у вас тут з Кітаем? Можа, давайце вы згортваеце ваше супрацоўніцтва, мы тады падумаем, як вам дапамагчы. То бок гэта будзе цалкам новая сітуацыя, і таму і яна можа ўзнікнуць ужо на пачатку наступнага года. То бок вось Расіі аптымальна беларускае пытанне вырашыць за гэты год і пачаць ужо. Таму што потым як бы узнікаюць гэтыя новыя фактары, якія будуць гуляць супраць расійскіх планаў. Ну і плюс сапраўды ёсць гэтыя чорныя лебедзі, як пандэмія ці нейкі новы канфлікт ваенна-палітычны, у які Расія будзе вымушана ўмешацца. Як з Сірыяй у 2015 годзе. Тое, што зараз адбываецца у адносінах паміж Менскам і Масквой, было запланавана на 2015 год. І ваенная база, і калі Лукашенко адмаўляецца ад ваеннай базы, тады рэжым change, змена рэжыму. Но тады нам пашанцавала, таму што ўзнікла Сірыя, і Расія была вымушана вось сваю стратэгічную увагу перанесці ад Беларусі на сірыйскі крызіс. Таму нам пашанцавала. Вось спрачаюцца з вами, Арсеній, нашыя слухачы. Найперш з нагоды палітычных прарасійскіх партый, якія тут могуць беларусам галаву затлуміць. Сергей Парашченко піша: беларусы хутка палітычна дарослымі становяцца. Я не думаю, што пасля сыходу Лукашэнкі народ лёгка павядзецца на прарасійскія партыі. Сергей Ільін: раней, можа, Крамлю і ўдалося б прапіхнуць свае сілы пад нейкім соусам. Я думаю, што наш народ раскусіць усе гэтыя спробы на карню, і наўрад ці гэта атрымаецца. Уж занадта моцна празрэла наша грамадства. Ад сябе хацеў бы дадаць, варта паглядзець на Украіну і як выбралі Зеленскага, но тым не менш коротка ваш адказ на гэтыя тэзы. Калі я кажу пра расійскія партыі, я не маю на ўвазе рускамірскасць. То бок гэта могуць быць партыі, якія на ўзроўні сваёй рыторыкі ці сваіх праграм нават прадугледжваюць яшчэ больш і больш глыбокую дыверсіфікацыю вонкавай палітыкі і эканамічных сувязяў з заходнімі краінамі, як, напрыклад, у Арменіі. Але пры гэтым гэта партыі тэхнакратычнага складу, якія прытрымліваюцца дружалюбных адносінаў з Расіяй. Яны не збіраюцца падпісваць гэтыя дамовы аб паглыбленай інтэграцыі. Яны проста выконваюць усе тыя абавязкі, якія прадугледжаны ўжо падпісанымі дамовамі паміж Беларусю і Расіяй. І тут другое пытанне. Добра, калі Расія, беларускаму грамадству дапамагае зрынуць Александра Лукашенка. І то бок за гэтыя ж паслугі трэба будзе штосьці аддаць і заплаціць. І такога не бывае, што Крэмль будзе ўмешвацца, не забяспечыў свае стратэгічныя інтарэсы. Таму мы зараз у такой сітуацыі, калі мы павінны выбіраць паміж падтрымкай Александра Лукашенка і паміж падтрымкай Крамля. І трэцяга не дано, на жаль. Атрымліваецца такая сітуацыя, што вось мы зараз, людзі, беларускае грамадства змагаецца за змены, за перамены, за дэмакратызацыю краіны, а па выніку мы альбо атрымаем захаванне ваеннай дыктатуры на чале з Лукашенко, альбо
пагрозу суверэнітэту і здачы там нейкай частковай суверэнітэту там эканамічнага там ці яшчэ якога-нибудь там Москве. Так, і гэта тая сітуацыя, калі мы павінны выбіраць паміж горшым і яшчэ больш горшым сцэнаром. І ну вось у гэтым і майстэрства як бы расійскіх стратэгаў, што яны звычайна вось так абставіць вось гэтую сітуацыю так пры которой вось мы павінны выбіраць паміж вось горшым і больш горшым варыянтам. І што трэба разумець, што зараз усе асноўныя рашэнні залежаць ад Александра Лукашенка. Нягледзячы на тое, што там большасці там, ну, пакуль што невядома, ці большасць гэта ці не падтрымлівае і не прызнае Александра Лукашенка, а міжнародная супольнасць таксама скептычна ставіцца да легітымнасці Александра Лукашенка, але ўсё ж такі ён па сённяшні дзень утрымлівае манаполію на ўладу і на сілу ў краіне. І таму усе далейшыя унутрыпалітычныя працэсы будуць залежаць перш за ўсё ад яго волі. Таму ад таго, як беларусы здолеюць ну, прымусіць Александра Лукашенка вось да гэтага агульнанацыянальнага дыялогу, і так, каб рэзультаты гэтага дыялогу прывялі да таго, што мы самі будзем гуляць і вызначаць правілы ўнутрыпалітычнай гульні без умяшальніцтва Расіі ці там іншых вонкавых гульцоў. Вось мне падаецца, што пра гэта зараз трэба думаць, і можа сапраўды, нягледзячы на тое, што ну, вось ёсць пэўныя праблемы з легітымнасцю у Александра Лукашенка у вачах беларускага грамадства, ну, ёсць такая максіма у стратэгічных даследаваннях: вораг майго ворага мой сябра. І ну, бываюць такія часы, калі нават вось такія самыя прынцыповыя ворагі, яны павінны там неяк аб'яднацца дзеля таго, каб вырашыць больш экзістэнцыйныя праблемы, а потым ужо ну, як бы там вырашаць праз спрэчкі, праз дыялог, а можа і праз канфлікт супярэчнасці паміж сабой. Гэта ўсё вельмі складаныя дыскусіі, я разумею як бы рэакцыю на мои тэзы, но просто... Я вам працытую рэакцыю на вашу тэзу. Я не хочу дыялогу з Лукашенком, я хочу, каб ён сядзеў. Карачун. Вось там... А вы, атрымліваецца, заклікаеце, кажаце нам, што самая вялікая небяспека зараз на ўсходзе і для краіны, і для нас. Таму давайте... прабачым зараз Лукашенку тое, што ён нарабіў, каб вот адбіць разам з гэтую пагрозу, а потым будзем нешта вырашаць з Лукашенко. Ну, глядзіце, мы можам прабачыць вось тое, што Александр Лукашенко нарабіў толькі пры некаторых умовах. Там, што будуць вызвалены палітычныя зняволеныя, потым, што будуць расследаванні вось тых эпізодаў гэтага хаатычнага і непрапорцыйнага гвалту, катаванняў, якія былі там на працягу 2 тыдняў пасля прэзідэнцкіх выбараў. Пра каранавірус давайце таксама будзем размаўляць, пра тое, што вось 5600 чалавек памерла з-за таго, што ну, вось была прынята такая вельмі неэфектыўная стратэгія. То бок улада павінна адказваць за свае памылкі.
і ну просто гаворка ідзе про тое, што калі мы зараз гэтую ўладу зменім з дапамогай, напрыклад, Кремля, Кремль за гэтыя памылкі адказваць не будзе. І відавочна, што ён будзе рабіць, ён будзе ствараць палітычны ландшафт і кіраваць палітычнымі працэсамі, перш за ўсё згодна са сваімі стратэгічнымі інтарэсамі, но ніяк не стратэгічнымі інтарэсамі беларусаў. Дзякуй вялікі. Ну, будзем спадзявацца, што ўсё ж такі атрымаецца ў беларускага народа неяк змяніць сваё жыццё, сваю краіну, і ўсё ж такі без дапамогі як сябраў у двукосі з усходу, так і з захаду. Ўсё ж такі трэба разабрацца самім унутры свайго дома. Дзякуй вялікі. Арсеній Сівіцкі, Зміцер Лукашук. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.